Беларускія ВНУ распачалі асноўную частку прыёмнай кампаніі. Моцныя залевы ў Гомлі дадалі праблемаў камунальнікам. Першая ракетка свету Арына Сабаленка пасля доўгага перапынку наведае Менск. Пра гэтыя ды іншыя навіны нядзелі 12 ліпеня распавяду найбліжэйшымі хвілінамі. Запрашаю да прагляду. Сёння ў беларускіх ВНУ стартуе прыём дакументаў ад абітурыентаў, якія паступаюць на агульных падставах. Для большасці патэнцыйных студэнтаў ён працягнецца да 17 ліпеня. За гэтыя 6 дзён трэба вызначыцца са спецыяльнасцю, прынесці заяву і сертыфікаты ЦЭ і ЦТ, ды іншыя неабходныя дакументы. Для некаторых спецыяльнасцяў, у тым ліку сельская гаспадарка і ветэрынарыя, прыём дакументаў будзе трываць да 19 ліпеня. У Рэспубліканскім інстытуце кантролю ведаў заклікаюць абітурыентаў карыстацца сервісам «Электронная чарга», што працуе ўжо з 6 ліпеня. Зарэзерваваць дату і час візіту ў прыёмную камісію можна на сайце установы праз асабісты кабінет удзельніка ЦЭ ці ЦТ. Станам на 10 ліпеня сервісам скарысталіся больш за 16 тысяч абітурыентаў, паведамілі ў Рэспубліканскім інстытуце кантролю ведаў. Пры гэтым у інстытуце падкрэслілі, што жывая чарга для прыёму дакументаў таксама працуе. Сёння жа мае скончыцца залічэнне мэтавікоў у ВНУ. Вынікі гэтай працэдуры агучылі ўжо прынамсі ў БДУ. На мэтавую падрыхтоўку універсітэт залічыў 124 абітурыенты. Пры тым, што пададзеных дакументаў было амаль удвая больш. Агулам сёлета 46 ВНУ Беларусі гатовы прыняць больш за 49 тысяч абітурыентаў. Водная эпапея ў Салігорску. Жыхары дамоў, падлучаных да цеплаэлектрастанцыі «Беларусь-Калію», заставаліся без гарачай вады аж з сярэдзіны чэрвеня. Спачатку адключэнне было планавым, аднак тэрміны яго заканчэння зацягнуліся праз, цытата, «выяўлены дадатковы фронт працаў». Афіцыйна пры запуску сістэмы адбыўся прарыў трубаправоду на вуліцы Ленінскага камсамолу. Спачатку ваду абяцалі даць увечары 10 ліпеня. На некаторых адрасах у той дзень яна сапраўды з'явілася, аднак пасля зноў знікла. Наступны тэрмін быў 11 ліпеня, аднак і яго прадоўжылі да 12. Станам на 8 раніцы сёння вада ў дамах, падлучаных да ЦЭС «Беларусь-Калію», з'явілася, аднак не на ўсіх адрасах. Некаторыя ж салігорцы паскардзіліся на адсутнасць напору і іржавы колер вады. Накіп у чайніку – гэта не шкода. У Менсквадаканале запэўнілі, пітная вада ва ўсіх 9 раёнах сталіцы цалкам адпавядае строгім стандартам якасці, піша выданне «Мінск новасці». Як патлумачыў кіраўнік прадпрыемства Фёдор Рымашэўскі, у арганізацыі накіп, з якім сутыкаецца Мінчукі, сведчыць пра наяўнасць неабходных чалавеку мінералаў. Кантроль за паказнікамі праходзіць у некалькі этапаў. Паводле дырэктара Менскводаканалу, 2 акрэдытаваныя лабараторыі штодня правяраюць ваду паводле 60 параметраў, ад хімічных да біялагічных. Узровень жорсткасці вагаецца ў дапушчальных межах і залежыць ад крыніцы. Напрыклад, у Курасоўшчыне ён складае крыху больш за 5 градусаў, а ў Заводскім раёне – каля 4. Гэтыя звесткі важна ўлічваць пры наладжванні бытавой тэхнікі, у тым ліку пралкі або пасудамыйкі. Даведацца пра параметры вады паводле свайго адрасу жыхары сталіцы могуць на сайце Менскводаканалу. Моцныя залевы ўносяць свае карэктывы ў працу жыллёва-камунальнай гаспадаркі. У Гомлі пасля праліўных дажджоў, што абрынуліся на горад 10 ліпеня, адразу ў некалькіх шматпавярховіках пацяклі дахі. У дыспетчарскую службу 115 паступіў шэраг зваротаў ад гараджанаў, піша тэлеграм-канал гомельскага гарвыканкаму. Як вынік, аднаўленчыя працы пачаліся ў доме на вуліцы Менскай. Там праз непагадзь падняўся ізаляцыйны пласт пакрыцця. Рамонтныя брыгады ўжо займаюцца яго заменаю. Акрамя жылога сектару, складаная сітуацыя і на гарадскіх вуліцах. Пятнічная залева падтапіла некаторыя ўчасткі дарог. Як выявілася, гарадская ліўневая каналізацыя не справілася з аб'ёмам вады праз смецце, што забівае рашоткі люкаў. Прачышчэннем ліўнёвак займаюцца камунальнікі. У пасёлку Дружны Пухавіцкага раёну работнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў вызвалялі 2-гадовага хлопчыка, які застаўся адзін, заблакаваны ў кватэры на другім паверсе. Ягоная маці на некалькі хвілінаў выйшла на агульны балкон, каб развесіць бялізну. А малы ў гэты час выпадкова зачыніў уваходныя дзверы. Звонку адкрыць іх жанчына не магла. Работнікі МНС падняліся да акна па драбінах. З дапамогай спецыяльнага інструмента адчынілі шклопакет і трапілі ўнутр пакою. Медычная дапамога хлопчыку не спатрэбілася, яго адразу перадалі маці.
Знаходка археолагаў у Полацку. Каля Сафійскага сабору адмыслоўцы выявілі фрагмент старажытнай сцяны 12 стагоддзя. Навуковыя вышукі, да якіх далучыліся студэнты мясцовага універсітэту, праходзяць на ўчастку, які раней ніколі не вывучаўся. Экспедыцыя працуе напярэдадні маштабнай рэстаўрацыі святыні, што мае доўжыцца 5 гадоў. Выяўленая мураваная кладка з плінфы ёсць рэшткамі ўсходняй галерэі, якую дабудавалі да сабору, узведзенага ў сярэдзіне 11 стагоддзя, апавёў выкладчык Полацкага дзяржаўнага універсітэту Алексей Коц. За 2 тыдні працы навукоўцы і студэнты апусціліся на глыбіню больш за 1,5 метра. Сярод знаходак манеты 18-19 стагоддзяў, упрыгожванні і прадметы побыту. Гістарычныя артэфакты днямі выявілі і ў Берасцейскай крэпасці падчас расчышчэння руінаў манастыру бернардзінак. Там знайшлі цэлы тайнік з патронамі і медычнымі ампуламі, частка з якіх мае надпісы на польскай мове. Знойдзеныя боепрыпасы адправілі на балістычную экспертызу. Першая ракетка свету Арына Сабаленка пасля доўгага перапынку вяртаецца ў Менск. 14 ліпеня яна возьме асабісты ўдзел у адкрыцці новых грунтавых кортаў на тэрыторыі спартовай школы на вуліцы Казлова, дзе сама трэнавалася ў дзяцінстве. Знакамітая тэнісістка правядзе майстар-клас для выхаванцаў школы і сустрэнецца з гасцямі. Аднак пабачыць Сабаленку змогуць не ўсе ахвотныя. Рэгістрацыю на падзею арганізатары закрылі праз пару гадзінаў пасля старту праз каласальны ажыятаж. Як кажа сама спартоўка, гэты візіт сімвалічны. На старце кар'еры трэнеры прагназавалі, што Сабаленка не трапіць нават у топ-100, а цяпер яна вяртаецца на родныя корты ў статусе лідаркі сусветнага рэйтынгу. У працяг спартовай тэмы. Мундыяль блізіцца да завяршэння. Вызначыліся усе паўфінальныя пары чэмпіянату свету па футболе. Бітва Нарвегіі і Англіі падарыла гледачам сапраўдную драму. Яркая і дзёрзкая зборная са Скандынавіі, якая ўжо паспела зрабіцца сенсацыяй мундыялю і адправіць дадому самых бразільцаў, завяршае свой шлях. Разам з камандаю чэмпіянат пакідае і Эрлінг Холанд, які стаўся адной з галоўных зорак турніру. Нарвежцы здолелі адкрыць лік, да апошняга прэтэндавалі на выхад у наступны раунд. Аднак Англію зноў выратаваў Джуд Беллінгем. Ягоны дубль вывеў каманду ў паўфінал 2-1. Матч Аргентыны і Швейцарыі таксама прайшоў у цяжкай барацьбе. Швейцарцы адчайна чапляліся за вынік і зраўнялі лік у другім тайме. На іхных планах сур'ёзна адбілася выдаленне Брэль Амбалё за сімуляцыю. Зборная Аргентыны скарысталася колькаснай перавагой у овертайме 3-1. 14 ліпеня ў першым матчы згуляюць Іспанія і Францыя, а ў сераду 15 ліпеня адбудзецца двубой Англіі і Аргентыны. Дзякую, што глядзіце нас. Калі для вас гэта бяспечна, падтрымайце гэтае відэа лайкам і каментаром. Сачыце за развіццём падзею на сайце Белсату і таксама ў нашых соцсетках. Падсумаванне галоўных тэмаў тыдня чакае вас вечарам о 19 гадзіне ў эфіры нядзельнай студыі Белсат. Беражыце сябе і заставайцеся з намі.